Ведаеце, вельмі цяжка прачынацца кожны дзень і не ведаць, ці жывы твой муж, у якім фізічным і псіхалагічным стане ён знаходзіцца. Амаль 5 гадоў таму рэжым узяў у закладнікі майго мужа Сергея Ціхановскага за тое, што ён называў рэчы сваімі імёнамі, паказваў, як жывуць беларусы і даваў ім слова, заклікаў беларусаў будаваць краіну для жыцця. Рэжым назваў гэта злачынствам і пасадзіў Сергея ў турму разам з тысячамі беларусаў, якія выйшлі на вуліцы, каб бараніць свой выбар, свабоду і дэмакратыю. І роўна 2 гады таму з Сергеем прырваўся любы кантакт. 9 сакавіка з 23-го года мы не атрымлівалі ўвогуле ніякіх навінаў ад Сергея. Да яго больш не пускаюць адвакатаў. Рэжым, які абвяшчае нас, людзей, тэрарыстамі і экстрэмістамі, паводзіць сябе сам як тэрарыст. І ведаеце, невядомасць гэта менавіта найгоршае з катаванняў, як для яго, так і для нас, яго роду. І нашай дачцэ было толькі 4 гады, калі яна апошні раз бачыла свайго тату. Мы не адны з гэтым горам, яшчэ як мінімум 8 чалавек утрымліваюць у рэжыме інкамунікада ў беларускіх турмах. Гэта Александр Працкевіч, Владзімір Кніга, Ігор Лосік, Андрэй Навіцкі, Мікалай Статкевіч, Максім Знак, Мікалай Банкоў і Віктор Бабарык. Інкамунікада – гэта парушэнне Канвенцыі ААН супраць катаванняў і міжнароднага пакта аб грамадзянскіх і палітычных правах. Практыка інкамунікада кваліфікуецца ААН як гвалтоўнае знікненне, і яна павінна быць спыненая раз і назаўжды. Мы звярнуліся да Вярхоўнага камісара ААН па правах чалавека і генеральнага сакратара ААН з заклікам прыняць неадкладныя меры, каб спыніць практыку інкамунікада і іншыя злачынствы супраць чалавечнасці. Злачынствы супраць чалавечнасці менавіта так кваліфікуе рэпрэсію ў Беларусі апошні даклад ААН, які будзе прадстаўлены ў Жэневе ў гэтым месяцы. Мы вітаем заяву спецдакладчыка ААН па правах чалавека ў Беларусі з патрабаваннем паведаміць пра лёс і месцазнаходжанне Сергея Ціхановскага. Мы патрабуем дапусціць да ўсіх палітвязняў, якіх падтрымліваюць інкамунікада, адвакатаў і праваабаронцаў, а таксама іх сем'і. Любыя рэпрэсіі павінны быць спыненыя, палітвязні павінны быць вызваленыя, вінаватыя ў злачынствах павінны панесці адказнасць. Гэта неабходны крок да пачатку нацыянальнага дыялога і дээскалацыі. Сергей Ціхановскі ўжо амаль 5 гадоў зняволены. Што вам даводзіцца рабіць, каб вашы дзеці не забылі бацьку? Ну, гэта насамрэч вельмі цяжкое пытанне, бо я разумею, што вось апошні раз там мой Сергей бачыў дачку зусім маленькай, сыну было 9, ужо дачка такая, як мой сын тады, калі Сергей бачыў. Што робім мы? У нас паўсюль партрэты Сергея, у нас ёсць дастаткова відэа з мужам, і мы час ад часу глядзім і ягоныя стрымы, калі ён вандраваў па краіне і калі мы разам недзе адпачывалі, то бок мы гэта успамінаем, каб яны чулі голас, каб не забываліся. І кожны раз я паўтараю, што ваш тата герой, што ён зараз пакутуе і за вашу будучыню, і за будучыню усіх беларусаў. Героев награда, а погибших почти. Все героев награда, всех убитых